Вітаю! А давайте сёння з вами паговорым пра аператарскія прыёмы і пачнем з зума. Зум прыём унікальны, таму што мы не маем такога аналага ў нашым чалавечым вопыце. Зрабіць так сваім зрокам мы не можам. Зум — гэта змена фокуснай адлегласці аб'ектыва. Мы набліжаем альбо аддаляем здымаемы аб'ект сродкамі оптыкі. Адбываецца гэта за кошт перамяшчэння асобных лінз адносна адна адной у самім аб'ектыве. І такім чынам мы змяняем поле зроку. Чего? Ёсць розныя тыпы зуму. Гэта прыклады долі зум. Упершыню такая тэхніка была выкарыстана ў 58 годзе ў фільме Альфрэда Хічкока «Галавакружэнне». Але пра долі зум мы з вамі больш падрабязна пагаворым у наступны раз. Зум бывае як павольным, так і вельмі хуткім, рэзкім. Такі зум у кінаіндустрыі называецца крэш-зум. Але пачнем па парадку. Павольны зум, калі мы набліжаемся да аб'екта, называецца зум-ін і, адпаведна, зум-аут, калі мы ад аб'екта аддаляемся, як у гэтым фільме «Выпускнік» з Дасціном Хофманам. Павольны зум часта выкарыстоўваецца ў трылерах ды фільмах жахаў, каб выклікаць неспакой гледача. І Стэнлі Кубрык разам з аператарам Джонам Олкатам проста майстры гэтай тэхнікі. Адсоткаў 20 фільма «Ззянне» яны знялі з дапамогай гэтага прыёма, а вось і культавы кадр з гэтага фільма, і зум тут як мага лепей падкрэслівае пагружэнне Джека ў вар'яцтва. Але выкарыстанне зума на гэтым, канешне, не сканчаецца. Крэш-зум часта выкарыстоўваецца для камедыйнага эфекту, як у гэтай сцэне з фільма «Нібыта крутыя легавыя». Так і для драматычнага эфекту. Квенцін Таранціна разам са сваім аператарам Робертам Рычардсонам проста нашпігавалі Джанга Вызвалены гэтым прыёмам. Нас растили как нигера. А напрыканцы пытанне да вас: а якая фокусная адлегласць у нашых вачэй? А калі закрыць левае вока, а калі правае? Пішыце свае варыянты і меркаванні ў каментарах. З вамі быў Ягор. Да сустрэчы.